Доброго дня! Я хочу поведомить вам про свою малую родиму – Щурсовскую землю. Мясціну з багатай гісторыяй, самабытнай культурай, вялікай духоўнай спадчынай. Наша вёска вядомая з далёкай даўніны. Упершыню яна ўпамінаецца ў 1245 годзе. Гэта звязана з заснаваннем Лаўршскага манастыра князем Войшалкам у суседняй са Щорсамі вёсцы Лаўршава. Шырокую вядомасць амаль па ўсёй Еўропе Щорсы набылі дзякуючы дзейнасці Іахіма Храптовіча, вядомага палітычнага дзеяча і апошняга канцлера Вялікага княства Літоўскага. Граф Храптович гаспадаркай быў у Еўропе прыклад яркі. Прымяняўся возвароты, павялічыў намалоты, а культурваўся на жаці. А бываючы ў хаце, клапаціўся і аб людзях, навучаў, як лепей будзе. Щорсаўцы любілі свайго графа, сумленна працавалі ў маёнтку, пазней фальварку-мураванка гаспадарчым двары, які вонкава нагадвае невялікі замак. Адным з першых на беларускіх землях Іахім Храптовіч ва ўласных маёнтках Щорса і Вішнева, а таксама ў арэдных княгневічах адмяніў паншчыну, прычым задоўга да адмены прыгоннага права. Нездарма галоўны франтон яго сядзібы упрыгожваў лозунг на латыні «Мір і свабода». Гаспадарка Храптовіча была ўзорнай у Вялікім княстве Літоўскім, а пазней і ў Рэчы Паспалітай, і ў Расійскай імперыі. Таму не дзіўна, што ў тыя часы сярод сялян навакольных вёсак бытавала прымаўка «Жыць бы, як у Щорсах». Іахім Літавор са славай займаўся тут дзяржаўнай справай. Быў наш граф міністр асветы і нямала дбаў пра гэта. Школу ў Щорсах адчыніў, каб народ дзяцей вучыў. Школа ў Щорсах працуе з некаторымі перапынкамі з канца 1775 года. Яна прайшла шлях ад царкоўна-прыходскай да сучаснага педагагічнага комплексу. У маёнтку Храптовічаў працавалі алейня, вадзяная лесапілка і вяндлярня, якая, дарэчы, добра захавалася. Таксама ў Щорсах быў палац, але яго лёс стаўся зусім сумным. У часы Першай светнай вайны ён панёс вялікія страты, запраходзячы праз гэтыя мясціны лініі фронту. Ён быў спалены, а ў 50-х гадах мінулага стагоддзя зруйнаваны да падмурку. Захаваўся ў Щорсах і пейзажны парк, помнік садова-паркавага мастацтва другой паловы 18 стагоддзя. Парк мае плошчу каля 40 гектараў, уключае сістэму штучных азёр, у парку расло каля 200 відаў дрэў. Калісьці па люстраной гладзі вады плавалі лебедзі. У парку ля палаца ганарова праходжваліся фазаны. І граф, і сын яго спрадвеку збіралі тут бібліятэку. Любілі працу і навукі, і да ўсяго прыклалі рукі. На паўночны захад ад палаца, на беразе самай вялікай сажалкі, быў пастаўлены тыпадобны ў плане будынак, які быў прысвечаны веславодай бібліятэкі Іахіма Літавора Храптовіча. У бібліятэкі знаходзіліся розныя кнігі на розных мовах, геаграфічныя карты і старажытныя рукапісы. Помніць Щорсаўская брама і Міцкевіча Адама. Нашых Щорсаў даля гляды навявалі яму дзяды, выспявалі той часінай пан Тадэуш і Гражына. Тут у маёнтку рос дуб, пад якім паводле паданняў Адам Міцкевіч напісаў вядомую паэму «Гражына». Таму дуб пачалі называць дубам Адама Міцкевіча або дубам Гражыны. Выстаяў ён да вясны 1998 года, пакуль моцная бура не згубіла. Я хацела паказаць вам тую прыгажосць, што засталась нам у спадчыну, якую мы пастараемся зрабіць яшчэ лепшай. З прыродай зліўшыся душою, мы едзем далёка за мора. Чужыя глядзець гарады, шукаем скалістыя горы, азёры крыштальнай вады. І часта, так часта бывае, што мы ў сумятлівым жыцці мінаем і не заўважаем красу сваіх родных мясцін.